Канешне, Я... нейкія грошы з захаду так ці іначай ішлі ў выглядзе падтрымкі, але я думаю, што большасць людзей тады выходзіла і так на пратэсты. Гэта прапаганда беларуская афіцыйная казала, што там наркаманы, прастытуткі і тыя, хто за грошы выходзіць на пратэсты. Гэта быў сапраўды маральны, духоўны ўздым нацыі. Я не думаю, што там фінансы ў нейкай ступені вырашалі. Канешне, гэтым штабам не ставала сродкаў, але гэтыя штабы надта не ўплывалі, кладучы руку на сэрца, на тое, што адбывалася. Гэта была такая стыхійная самаарганізацыя мас. Можа, гэта і кепска, але тут, шчыра кажучы, не хапала мазгоў гэтай рэвалюцыі, калі ўжо так шчыра. Не столькі грошай, колькі асэнсаванасці, арганізацыі. Ну, гэта асобная вялікая тэма, таму што, калі б, напрыклад, працавалі эфектыўна на прадпрыемствах, ледзь-ледзь жа на некаторых прадпрыемствах, вось, там такія былі хваляванні, што там і генерал Терцель ездзіў у Наваполацке, памятаю, супакойваў. У горадні, дык там увогуле мясцовая ўлада, ну потым гэтых начальнікаў там памянялі, яны пайшлі на дыялог, далі там у эфіры мясцовага тэлебачання слова удзельнікам пратэстаў і гэтак далей. Так што вось такая была сітуацыя. І каб была моцная арганізацыя, каб быў план нейкі гэтай рэвалюцыі, каб адбылася, напрыклад, агульнанацыянальная стачка, якая паралізавала ўсю эканоміку, магчыма, сюжэт гэтых пратэстаў пайшоў бы па іншым рэчышчы. Але ж хто? Еўропа павінна была гэта арганізоўваць, ці гэтыя штабы?